засталося, колькі кропель маладосці. Запрашаем вас да настаўніка ў госці. Сядайце зручней, зараз пачнем. Всё гэта, далі Бог, не проста нейкі школьны мем. Ад бярэсця і каложы да сцен мірае не свіжа. Тут і званы хатыні, і ефрасінеўскі крыж. Слухайце уважліва і пішыце ў свае шыткі, каб потым жыццёвыя не выпраўляць памылкі. Тады будзе каму збудаваць лепшы свет. Тады Дамейка і Каліноўскі стануць аўтарытэтамі. Мэту паветрам падхопяць мары. Ляціце, дзеці, птушкамі на беларускі абшар. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Маняй маёй была не Мара Шлімана. З дзяцінства быць хацеў Кашыці Рыманам. Але бачыць Бог і ў класе не будзе пуста. Настаўнік у будынку ўсім да густу. Многія з вас зразумеюць, аб чым песня, калі пішаш планы ўвечары на прадвесні. Горы шыткаў з адзнакі ў канцы чвэрці. У гэтым нешта ёсць, хоць верце, хоць не верце. Ага, яшчэ пытанні дарагой адміністрацыі і адчуванне неабходнасці рэінкарнацыі. Крануцца з розуму, але звініць званок. Ідзеш, а хто замест цябе там лепшы дасць урок. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Дзённікі, журналы, алімпіяды, бясконцыя праекты, педсаветы, дырэктар і намеснікі дырэктара, падпіска пажыццёвая на часопісы і газеты, класнае кіраўніцтва і кантрольны 6-й дзень дзеты. Падаецца, што жыццё настаўніка не вельмі адметна, а сустрэць настаўніка дрэнная прыкмета, нармалёвая зарплата яго адзіная мэта. І ўжо ў верасні чакае ён водпуска летняга. Але паглядзіце тэлебачанне са ўсяго света, як знакамітасці выступаюць там з імпэтам. Хто прыклаў свой розум да гэтага? Усё ад настаўніка яго ўзнёслых мэтаў. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. І кожны дзень з раніцы да вечара абапіраем неба на свае плечы. Кава ў перапынках, бацькі на провадзе, а потым да хаты ў вёсцы ці горадзе. Мы розныя, але нас яднае гарачае сэрца, каб кожны вучань змог ад яго сагрэцца. І калі школьны вахцёр увечары вам адчыняе дзверы, памятайце, хто вы і дзе вы. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Тож міру мір, а вучням салодкай газаванкі, усім настаўнікам ад вашага брата добрага ранку. Рабіце заўсёды, што павінны, і няхай будь што будзе. Спадзяюся, з нашых вучняў вырастуць сапраўдныя людзі. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй. Няхай у класе будзе шум, стой на сваім, не кіпішуй. Павольна дыхай, уключай гук, каменны позірк не пасуй.